Для гледачоў выступіў народны аркестр імя Жыновіча. Песні любімых артыстаў прагучалі ў выкананні салістаў Ігара Задарожнага і Анастасіі Рачыцкай. Артысты прызнаюцца, што перад тым, як спяваць хіты Абадзінскага і Талкуновай, яны паглыблена знаёміліся з іх творчасцю, каб адчуць эмацыйнасць і характэрнасць музыкі. Абадзінскі – это изящность, это легкость, это душа, это такое особое состояние. Не случайно говорят, что он пел только о любви, вот его репертуар строился на этих песнях. Аранжыроўкі кампазіцыі зрабіў галоўны дырыжор, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Александр Крамко. Народны аркестр імя Жыновіча ўжо не першы раз рыхтуе праграму з хітамі савецкіх артыстаў. І заўсёды вынік адзін – аншлаг і задаволеныя гледачы. Они пели, они творили, и люди их любили по-особенному. Я даже не скажу, кого больше, Толкунова или Ободзинского, но не в одно и то же время. Это был Советский Союз. Это были прекрасные песни. І хоць Толкунова і Абадзінскі ніколі не выступалі разам на сцэне, але яны супрацоўнічалі з аднымі і тымі ж кампазітарамі. У гэты вечар песні савецкіх артыстаў гарманічна спляліся ў адзіную душэўную гісторыю.